Вітаю, шановне господарство. Навіны дня ў эфіры Анастасія Русецкая запрашаю. Міністэрства абароны распачало раптоўнае правяранне боегатовасці ўзброеных сілаў. Спраўджваюць ракетныя войскі, артылерыю, паветраныя сілы і войскі супрацьпаветранай абароны. Дзеля гэтага задзеяныя вайсковыя палігоны ля мяжы з Украінаю на Берасцейшчыне и на Гомельщине. Проверка носит комплексный характер и предусматривает задействие разнородных сил. Одновременно с действиями сил специальных операций активно действуют подразделения ракетных войск и артиллерии, оснащенные комплексами «Полонез» и реактивными системами выполнения залпового огня БМ-21 «Град». Падчас правярання сухапутныя вайсковыя часткі і падраздзяленні адпрацуюць заняцця тэрыторыяў і стварэнне там інфраструктуры, арганізацыю абароны і баявых дзяжурстваў у лясіста-балоцістай мясцовасці. Яны мусяць быць гатовыя да пошуку і блакавання дыверсійна-выведных групаў умоўнага непрыяцеля. Падраздзяленні зенітна-ракетных войскаў забяспечаць прыкрыццё важных аб'ектаў. Авіяцыя даставіць і высадзіць штурмавыя групы, падтрымае сухапутную групоўку. Вайскоўцы плануюць актыўна выкарыстоўваць беспілотнікі, а таксама сілы і сродкі радыёэлектроннай барацьбы. У сувязі з гэткімі дзеяннямі Міністэрства абароны папярэджвае пра перасоўванне вайсковай тэхнікі дарогамі агульнага карыстання. Напярэдадні Дзяржаўны памежны камітэт заявіў, што Украіна канцэнтруе на мяжы з Беларуссю цяжкую зброю. Украіна абараняе сваю тэрыторыю і ў гэтым няма правакацыйных дзеянняў. Гэтак памежная служба Украіны пракаментавала заяву беларускіх калегаў пра павелічэнне колькасці падраздзяленняў з украінскага боку мяжы і пра недапушчальнасць правакацыяў. Паводле спікера памежнай службы Украіны Андрэя Дэмчанкі, яны павялічваюць абарончыя фартыфікацыі на мяжы з Беларусю, але гэта нельга лічыць правакацыяй. Маўляў, сілы абароны Украіны з розных падраздзяленняў будуць абараняць краіну ад варожых нападаў усімі магчымымі спосабамі. Дэмчанка адзначае, што Беларусь зрабіла самую галоўную правакацыю, калі дазволіла расійскім войскам атакаваць Украіну са сваёй тэрыторыі. Колькасць крымінальных справаў у межах спецыяльнага вядзення, калі суд можа праходзіць завочна, сёлета вырасце. Пра гэта заявіў кіраўнік следчага камітэту Дмітрый Гара. Паводле ведомства, сёння ў межах спецвядзення крымінальныя справы распачатыя супраць 108 асобаў. У большасці такіх справаў на маёмасць падазраванага, кватэры, дамы, лецішчы і аўтамабілі накладаецца арышт. Дмітрый Гара чакае, што шмат маёмасці паводле выракаў судоў будзе перададзена ў даход дзяржавы. Японія пашырыла санкцыі супраць Расіі. Сярод іншага ў санкцыйны пакет трапіла нібыта кітайская кампанія Shenzhen 5G, на чале якой стаяць беларусы. Фірма, паводле Білполу, супрацоўнічае з беларускім пелінгам і дапамагае Расіі атрымліваць зброю ў абыход замежных санкцыяў. Пад абмежаванні Токіо трапілі больш за 50 кампаніяў з Расіі, Кітаю, Індыі, Казахстану, Узбекістану і Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў. Санкцыі датычаць тых, хто ўдзельнічае ў абыходзе раней прынятых супраць Расіі абмежаванняў і дапамагае краіне-агрэсару закупляць электроніку для вытворчасці зброі. Падчарговыя японскія санкцыі трапілі таксама сябры расійскага цэнтрабанку, кіраўніцтва шэрагу абаронных прадпрыемстваў і самыя прадпрыемствы. Сярод апошніх Челябінскі трактарны завод, Пермскі парахавы завод, Арзамаскі прыборабудаўнічы завод ды іншыя. Міністр замежных справаў Арменіі Арарат Мірзаян чарговы раз праігнараваў афіцыйнае паседжанне АДКБ ў Алматы. У сувязі з гэтым генеральны сакратар АДКБ чакае афіцыйнай заявы Арменіі наконт чалецтва яе ў арганізацыі. Напярэдадні Арарат Мірзаян сустрэўся са Святланай Ціханаўскай у Вільні. Палітыкі абмеркавалі сітуацыю ў Беларусі, Арменіі і рэгіёне, а таксама супрацу беларускіх дэмакратычных сілаў з урадам, парламентам і грамадзянскай супольнасцю Арменіі. Ціханаўская папрасіла, каб Ерэван не выдаваў беларусаў на запыт афіцыйнага Менску і падзякавала Арменіі за прынцыповую пазіцыю ў дачыненні рэжыму Лукашэнкі. Раней прэм'ер-міністр Пашынян заявіў, што не прыедзе ў Менск, пакуль там кіруе Аляксандр Лукашенка. Владимир Путин не мае намеру выводзіць войскі з Украіны, каб пачаць перамоўны працэс. Пра гэта ён заявіў на прэс-канферэнцыі ў В'етнаме. Са словаў Путина, Москва гатова ісці да канца, бо стратэгічная параза будзе азначаць для Расіі спыненне яе дзяржаўнасці і канец тысячагадовай гісторыі. Киевский режим не хочет уходить от власти и не хочет проводить нормальных выборов в соответствии с Конституцией Украины. То есть они будут вечно тянуть с прекращением огня, и они заинтересованы в том, чтобы наши войска оставались на этих территориях, потому что
не заинтересованы в проведении выборов. Вот и все. Таксама Путін заявіў, што расійскія ўлады цяпер думаюць пра тое, што можна памяняць у ядравай дактрыне. І ён звязвае гэта з распрацоўваннем імавернымі непрыяцелямі падрыўных прыладаў сверхмалой магутнасці. Пентагон даў Украіне дазвол выкарыстоўваць амерыканскую зброю для удараў па ўсёй тэрыторыі Расіі. Гэткая палітыка скіраваная на магчымасць адкрываць агонь у адказ, патлумачыў прэс-сакратар Пентагону генерал-майор Патрык Райдер. Сэнс падыходу ЗША ў тым, што Украіна можа атакаваць амерыканскай зброяй пазіцыі, з якіх расейцы вядуць агонь, дзе б гэтыя пазіцыі не былі размешчаныя. У дадзеным выпадку для Украіны гэта будзе самаабароннае, мяркуе Райдер. Раней аналагічную рыторыку агучыў прадстаўнік Белага дому Джейк Саліван. Маўляў, рэч не ў геаграфіі, а ў здаровым сэнсе. Трэба біць па пазіцыях Расіі, дзе б яны не былі. Вайскоўцаў з 7 іншых краінаў запрасілі да ўдзелу ў парадзе 3 ліпеня ў Менску. Па сталічным праспекце пройдуць парадныя разлікі з Расіі, Кітаю, Азербайджану, Казахстану, Кыргызстану, Таджыкістану ды Узбекістану. Большасць замежных удзельнікаў параду ўжо прыбыла ў нашу краіну. Удзел вайскоўцаў з іншых краінаў у парадзе 3 ліпеня адбываецца не ўпершыню. У 2019-м прадстаўнікі пералічаных краінаў, а таксама Арменіі, ужо ўдзельнічалі ва ўрачыстым вайсковым шэсці. З беларускага боку сёлета ў парадзе паўдзельнічае ўвесь сілавы блок падраздзяленняў узброеных сілаў, МНС, МУС і следчага камітэту. Агулам больш за 5000 асобаў. Міністэрства адукацыі абяцае ставіць апастыль цягам толькі аднаго дня. Гэта толькі адна з мераў, на якую пайшло ведамства ў сувязі з беспрэцэдэнтна вялікімі чэргамі на прастаўленне апастылю. Цяпер у чэргах па апастыль былыя выпускнікі праводзяць некалькі дзён. Апастыль на дакументах аб адукацыі патрэбны маладым беларусам для паступлення ў замежныя навучальныя установы. З 19 чэрвеня дакументы на апастыль прымаюць толькі праз папярэдні запіс, які ажыццяўляе выключна Дэпартамент кантролю якасці адукацыі на адрасе Менск, Казлова, 28. Прыёмы выдача аформленых на апастыль дакументаў цягам усяго аднаго дня будуць ажыццяўляцца з 1 ліпеня. 11гадовая дзяўчынка, якая выпала з атракцыёну ў Лідзе, правяла ў бальніцы больш за месяц. Нарэшце ейны стан стабілізаваўся, што дало дактарам магчымасць выпісаць маленькую лічанку дадому. Інцыдэнт адбыўся 12 траўня на атракцыёне «Хаммер» у лунапарку. У першыя секунды пасля запуску машыны дзяўчынка выпала з кабінкі на вялікай вышыні. Са шматлікімі траўмамі яе даставілі ў рэанімацыю Лідскай цэнтральнай бальніцы, а пасля ў рэанімацыю ў горадні. За месяц дзяўчынка перанесла не адную аперацыю. Цяпер яна будзе зноўку вучыцца хадзіць. Віцебская ДАІ знайшла парушальніка правілаў дарожнага руху праз відэа з тык-току. Пра гэта прадстаўнікі інспекцыі паведамілі ў сваім тык-ток-акаунце. З дапамогаю сацыяльнай сеткі інспектары Віцебскай ДАІ выйшлі на кіроўцу рэйндж-роверу, які выехаў на трамвайную каляіну, каб абысці затор. Момант парушэння сфільмавалі і выклалі ў тык-ток відавочцы. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанні і каментаваць. Для вас працавала Анастасія Русецкая. Вынікі дня глядзіце ў аб'ектыве. Да сустрэчы.